Так, ну что, добрый всем вечер на канале Роди Стрымы. Сегодня мы протягиваем гулять у Lost in Play. Lost in Play — это такая, типу, нібито дитячая, а на самом деле не дитячая. Ну, не в том смысле, что там нечто отбывается такое поза межами дитячего успрымания, а про то, что, ну, там задачки такие, я вам скажу, что мне навод было складано. Хотя, что значит навод? Я не претендую на то, что я некий там гений. Я самий звичайний норміс. Нормісовий геймер, який ось як уміє, так і гуляє. Тому задачки месцами, скажем широ, были это самое. Что, у меня тут нейкая бура, дождь и все это самое, тому интернет может обваливаться. Коли он обвалится цалком, вы меня, коли ласка, не злуйте на меня. Что один... А, зараз еще литерально пару сек и приду. Это я сходил, попередил жонку, каб яна, калі будзе што глядзець, усё не ўключаць. Зараз пакуль ідзе стрым, каб рабіла якасць картинки поменей, бо это самое, интернета на усіх не купіць. Міка Пазёрскі, вітаю, дзякуй за галасы. Ну что, давайте будем, напэўна, працягваць. Муша. Значит, на чым мы там спыніліся, я, калі шчыра, асабліва не памятаю. Мы там нешта дапамаглі. Я помню, качак гумовых мы шукалі, яшчэ нешта. На птушцы на нейкай ляцелі. Ну, сюжэтна тут мы нібы трапілі... Ну, гэта хутчэй трэба разглядаць як дзіцячую фантазію. Да? І мы нібыта заляцелі ў гэта самае... Вось, ну, яны гуляюць. То бок яны ўмоўна зараз недзе проста бегаюць по двары, але уяўляюць, што яны нібыта вось у нейкай казачнай краіне. Добра, давайте, это ж у нас point and click гульня. І будзем глядзець, што тут ёсць. Мы гуляем за сіблінгаў. Хлопчыка і дзяўчынку. Загуляліся, ну так, перагулялі крыху. Партитуки, кажа. На, его знову это дед. Так, у нас тут point and click. Ну, на деда давайте. Мы типа домов шукаем шлях. Некая брама з лягушек. Дом знаходится за брамой с лягушками, жабами, и вось вам нібыта эта самая карта можете поймысти. Ага. Ну, гэта мы типа показываем, як нам треба будет добраться до домов. Это что? Это что? Ага, это некие бахбути, что ли? Погнали?
Треба глядзець па дарозе, можа, што трэба будзе ўзяць. Ага. Проктако. Торте угіла не пу. Што гэта за востраў, напэўна? А, дзе востраў, пытае? Там. Проктако. Ага, все, зразумеў. Ну, месцамі ўсё звычайна просто простенько. Востраў скарбаў. Ха-ха. Чаго нейкі дзед у адных трусах да дзяцей лезе? Давайте мы будем все ж таки спадзявацца, што гэты дзед нейкае мае дачыненне да іх сям'і. Ну, кроўнае. Так. Вітаныч, вітаю. А во, рыбс. Королова! Касіпоті та ріпота лати! Эй. Униз. Пучікала фукулулу! Ну, ён типу внутрі. Ну, это я зрозумів, що він внутрі. Ну, давай вниз. Набіді збові! А, мы зараз будем на човні туди-сюди ганять. Типу, нам трубка для дихання треба. Ну-ка, є трубка? Торте гуга? Ага, это я на типу яму рибу треба, да? Добре. Так, ну з тобою, здається, все. Ніяких контактів. Це ж point and click, тут треба знаходити, що... Інвентар треба ж поглядіти ще. Это якби ситуація лепей не робить. Бля, не то натиснув. Те, що дед свояк у трусах... Ну, слухай, дедам шмат що дозволяється. В тому сенсі, ну, ходить у трусах каля онуков. Ну, скажеш, він скаже, дітя усі в варах. Як хочу, так і хожу, і все, і пішов. Ну, вось, нам треба знайти тепер рибса маленького забитого, якби віддати чайці з моржом. А во, рибус. О, які цацки. Качинги! Кучингус. Пакачуну підійди. Який добрий рибс. Так, ну трубку ми знайшли. З трубкою було не так складано. А, осьминогус, який забавляється як може. До речі, логічно, що осьминог добре би працював у театрі лялек. Здорово, дед, загадочки. Яны самые. Здоров, здоров. Так и шо, дай что с тобой что-нибудь робить можно? Мы такие желтые. Что гульня это? Гульня желтенькая. Чекайте. Пум-пум-пум-пум. Ну так. Нібы так. Значит, что? Я так и не зразумеў, што гэта хоча. Гэтым рыбсаў адчапіць. У мяне ўсё ёсць. Без вас. Я здабыў трубку. Набіді збові. Лабіз... Так ёсць же. Перацягваць трэба. Так, о, глядзі, ты сядзіць. О, мы можем пераходзіць у это самае у кіраванні з-за іншага. Так, давайте паглядзім, што тут. Нейкі крабарыбсы. Так. І нам нібы трэба нейкі парадак. Ну, гэта мы недзе павінны, напэўна, падгледзець, я думаю. Так, а як гэта мне вярнуцца назад? Так, пачакай, матка, пачакай. Так, давайте тады, можа, у гэтага будуць нейкія падказкі. О! О! Яе нам трэба аддаць будзе асьміножку.
О, нормас. Все. Але што гэта нам дасць? Нам, ну, не ведаю, можа, што це нешта цямнелася рэзка. Так, значыцца, пераходзім за дзяўчынку, забіраем гэта. Ага, гэта тыпу нешта супольны інвентар, паказваў каго што. Добра. Ну, пакуль да асьміножкі не пойдзем, пашукаем, што тут яшчэ ёсць. О, Рудзі ў цельняшкі. Ну, это просто полосатая майка. Зялёная прычым. А, зялёная ўжо гэтых памежнікаў, да, у нас. А што гэта, калі ён у гэту дзірку? Ну, а як жа яшчэ, які яшчэ гумар можа тут быць? Так, там нічого немає. Давайте дед достанем. Здоров, дед. Шерлок, типу? Що, Ілен? Так, йому черв'я йому треба. Шмунцілукі, гейле. Ага, некую ім'яцёлку. Ну, нішта шмат пакуль усяго. Давайте за дзяўчынку. Можа... А, праз гэту дзірку мы зможам нешта перадаць яму. Ага. Ці ён зможа адтуль вылезці праз гэту дзірку, але ён пакуль не хоча. Так, туды ты можаш куды-небудзь, не? А, гэта просто наблизіцца, каб... О, чарвяк быў. Ну і што, можа яго на нешта трэба злавіць? Не, ну, можа быць... Ну, тут нейкая паслядоўнасць, але пакуль што, ну, цалкам невідавочна для мяне, што тут можа быць за паслядоўнасць. Гэтага чарвячка трэба деду нейкім чынам злавіць. Мы ж... Бачыце, мы не зловім ніяк. Уніз мы не можам. Ну, добра, давайте вернемся пакуль да асьміножкі. Можа быць... Мета вітаю, дарэчы. Можа быць... Так, а што гэтым? Гэта рыбцаў хочуць. Цупкаланс. Тортегуга? Так, гэтаму рыбца, я зразумеў. Ён дасць... Калі мы дадзім яму рыбца, ён нешта нам дасць на ўзамен. Маё! Я зразумеў. Зараз мы табе дам піратуса дадзім. Що, покалололо? Угу. Нечаканы поворот падзей. Эй, усім вітанкі ад кастра ў лесе. Здароў. І табе вітанкі да кастра ў лесе. Так, мы, значит, знайшлі нейкага жужыка. Подсвяцілі, і што? Ну, там нейкі... Не зусім зразумела, а што нам гэты жужык дасць? Так, ну гэта ўсё, мы адзінае, што... Чым, які касцёр у лесе? Ты надвор'е бачылі? Дома трэба сядзець з такім надвор'ем. Так, ну давай уніз. Можа быць, перадаць гэтаму трэба. Светлячка нейкім чынам. Ну, адзінае, ну, калі я не ведаю, што рабіць, трэба перадаць. Ага. Мы можам даць пад'есці рыбсу, і тады яно трапіць да гэтага. Я зразумеў, не? Пучикала фукулулу. Пучикала фукулулу. О, надвор'е такое, надвор'е просто агіднейшае. Дык што, ты не хочаш туды то самага? Я ж была запланавана вандроўка і аплачана. Всё, я зразумеў. Калі аплачана, тады ніякіх пытанняў. Слухайце, давайте паспробуем што-небудзь наторкаць, да? Што-небудзь можа змяняцца. Мы можам аднолькавых.
Ну, слухайте, вариантов тут до холеры, насамрэч. Ну, просто ты паспрабаваць. Я просто праверу, просто калі іх камбінаваць, тады, вядома, ні хрена не атрымаецца. Вы сабе просто уявіце, якая тут можа быць колькасць камбінацый. Это Unreal. Пакуль, калі шчыра, у мяне нешта небагата ідэй наконт гэтых рыбцаў. Можа, і нейкая тут падказка ёсць, вы, можа, нешта бачыце. Але ж гэта можа быць яшчэ тым самым. Добра, давайте за гэтага яшчэ паходзім. Добрай гульні, дзякуй, дзякуй табе, фей. А табе добрага адпачынку ў лесе. Арэгана, вітаю. Так, ну што, гэтаму ўсё яшчэ трэба... Шерлок, типу? Я думаю, тут і на па чарзе павінны быць. Дык ты бачыў, колькі там варыянтаў? Там яны могуць ператварацца, напэўна, 6 і 7 істот. Розныя. Ну, можа быць і розныя. Зараз паспрабуем розных, але ж, ну, гэта такое сяе. Так, не можаш крыкнуць туды. Ага, вельмі прыгожая. Ну і туды ён не дастае. Шмунцілюкі гейле. Чмунцікулюкі гейла, я зразумеў. Так, тут больш, напэўна, нічога. А, і ён таксама можа. Можа, чарвяк нейкім чынам павінен рэагаваць. Ну, пакуль тая нібыта спіць. Не, яно не здымаецца. Тут усё, тут нішто больш нельга. Табзік, дзірка, ну і пагаварыць з дзедам. Ну і... Ну, типу, розны, ну, чарвяк. Ага. Ён, типу, падплывае. Гульня працягвае нас прыніжаць. Пакуль што не супер складана. Ну, тут пакуль не лагічныя задачкі, такі, типу, ну, магчыма, недзе нейкая падказка ёсць, але я пакуль не зразумеў, што за яна. Уже, ну, нехта, можа, павінен... Пачакайце. Можа быць, яна павінна быць тут? Не, калі яна там, тады чарвячок, типу, не прыплывае. Типу, калі яна далёка адплыве. Ён усё роўна там. Мне чамусь здае... Ну, нешта з гэтым чарвячком трэба рабіць. Не, яны не казытаюцца. Плаўнічкі. Так, гэта стары Супер Марыо, ці да чаго тут сантэхнічная тэматыка? Ну, а што за сантэхнічная? Хай, што адразу Марыо. Так, у нас жа нічога няма. А, у нас светлячок толькі ёсць. Можа, яго можна ў дубку... Не, нельга. Задачка пакуль. Пакуль я не разумею. Давайте выплывем, давайте пакуль. Так, ну тут же мы не можем замяніцца, правильно? Ну, типу, змяніць персонажа. Гэта яно не бярэ, есці не хоча яго. Окей, гэта мы толькі ўніз. Давайте назад вернемся, может там что з'явілася. О, светлячки. Книга со светлячками. О, что гэта? А, подсвятить. О. И что это такое? Ну, типа, светлячок. Ок. О, глядите. Вось и подсказки пошли.
Вось і пайшлі падказкі. Так, дзе лісіца? Якая лісіца? Сястрыца ці хто? Так, значит, у нас пайшлі падказкі. Значит, ёсць чэбзік. Ёсць вока. Вока у вока. Што? Чэбзік, насаты шмэндзель, вока. Это можа камбінацыі? Ну, але такога вока я там не бачыў. Ну, бачите, іх па 4, не? О, глядзіце, чарвяк. Чарвяк рэагуе, значыцца, вось на гэту фіговіну. 3 медузы. 3 медузы і... 3 медузы і калючка, ну, напрыклад, да? Потым чарвяк і вось гэты панцыр. Я карнаву, што я тебе зразумеў. О, ты мой ты салодкі. Все, ты ж подсвечваць трэба. 2. Все. Просто нехто акуляры намаляваў. Значит, другім павінен быць вось гэты схаваны. Трэці будзе ось гэты шлем. Чацвёрты краб. Першы рыбс. Рыбс схаваны, шлем і краб. Рыбс схаваны. Зараз прагляджу ўсё. Всё. Рыбс схаваны, шлем і крабс. Всё, погнали. Это будет долгий стрим про спокуты и боль. А ничего страшного, мы уже привыкли. Так. Значит, у нас идея. Рыбс повинен быть. Тут будет схаваны. Гэты, а тут краб. О! Отбыўся збег. И что? А, и гэты людарыб. І што гэта? А, о, як. Всё. Нормально. Ну, гэта мы забіраем праз дзірку у срацы ці праз верх. Так, блядь, пачакай. Ага, трэба, значыць, даць пад'есці рыбсу. І зараз яна з'явіцца ў нашага хлопчыка. Давай вниз. Цяпер за хлопчыка. Даем деду. На, дед, табе чарвяка. Так, насунулася. Ой, я пропустив, що адбулося. Так, ён, ну, вантусякус атрымаў. І рыбса даў. Ой, надаваў, дык надаваў. Значыцца, можна вантусом паспрабаваць паказытаць. Не будзе нічого. Давайте рыбса памерлага мы аддадзім сястры. Сяструндель, бяры рыбса. А шо, і вантус ты, можа, мне яшчэ аддаш? А, вось так. Ну, магчыма, гэта ключ ад скарбаў. Там што куфра на версе стаіць. Не такі памерлы. Хто не памерлы? Дед? А, чарвячок. Или рыбс. Я уже заблытаўся. Рыбс, все зразумеў. Значит, у дзяўчынкі ёсць рыбс, у хлопца ёсць ключ. Ну, я думаю, что ключ мы скарыстаемся толькі калі вылезем, каб вось адчыніць куфар. Гэтым зараз мы дадзім рыбсаў. А калі б хітбокс быў правільны, які хітбокс? Ты маеш на увазе тыя кружочки замест інвентара? Так, давай.
давайте отдаем рыбцев. Кучиналу. Ну все, ребята. Welcome to 2-годинный стрим по этих самых, по шашках. Зноу, наша любимая шашка-шахматы. Что там, Руди, а ты б скокнуў в удзельшчыку страўнік? Ты ў сэнсе, каб дзяўчына не хоча туды... Калі я конкретно, я ні да каго ў страўнік не хочу скокаць. Дзякуй. Наши любимые шашки. Давайте глядзім яшчэ раз правілы. 4 у рад, у шэраг. Ці па вертыкалі, ці па гарызанталі. Ходзяць толькі на 4? А, не, яны да упору ходзяць. Халера, задачки у вас тут пачаліся. Ну, зараз будем зараз торкать. Ну, типу, яны просто ось ходять... Ой, ну добре, пайшов де пайшов. Так, значить, нам треба собрать. О, а, не, нам треба ось каб гэты ось крабс збег, тады бы мы могли униз і сюды, правильно? Тому што ён зараз якраз нам усю маліную паскудзіць. Ці, вось гэтага можна сюды... Ага. Можем яго зараз заманіць. Типу, вось гэтага мы спусцім униз. А, бля, я ж не заўважу, што ён збіраў ужо. Ай-яй-яй. Яго халера кап. Той туды, Алексей. Вельмі зразумела, каго і куды. Ізі-пізі. Ну, я згодны. Будзе вельмі лёгка. Можеш запусціць, паспрабаваць. Я думаю, у тебя атрымаецца з першай жа спробы. Давайте спрабаваць. Так, все, я зразумею. 4 трэба. Все, гэта мы паўтарэнне маць гэтага самага, самі ведаеце чаго. Дзякуй за галасы, Візантик, дарэчы, дзякуй. Ага. Ну што, давайте глядзець. Значит, яны ходзяць у нас толькі так. Нам трэба нейкую пастку, да? Ці, конечно, можна просто падгледзець, якой тактыкай карыстаецца ён, і потым гэту тактыку просто паўтарыць. Паўтарэнне маці Андрэя. База. Вось гэта я разумею, вось гэта правильно. Так, давайте глядзець. Значыць, каго куды можна, каго куды можна. Ну, вось, напрыклад, шпынь-шпынь. Пакуль просто ходзім. Слушай, галоўнае ў гэтай справе яму не даць сабраць. Таксама. Так, ну ён тут нешта збірае. Але ў яго, можа, там не атрымаецца. Так, ну гэтага я калі крабса прыбяру, тады ў яго атрымаецца іх просто ў бок усіх сцягнуць. Што там? Пайшлі галасы, што ў нас, хто ў нас арыганна? Ага. 3, 4, та ты шо? Некая вайна уже пайшла. Ну, хай файраш не пройдзе. Ну, тут, конечно, я бы паспрачаўся, таму што арыгана то яшчэ магнат рудзінак. Так што, калі жанчына захоча, мы ўсе будзем гуляць у хай-файраш. Так што такое. Нам бы вось гэтага крабіка неяк адсюль дастаць, але, ну, дакладна яго неяк справакаваць трэба, але ж неяк ты яго не справакуеш. Ідуць сюды, напрыклад. Ну, гэтага ніяк не зробіць. Ну, можна... Не, таксама. Ён, напэўна, будзе вось гэтых збіраць. Тыпу, калі я вось гэтага краба прыбяру адсюль, яны ўсе пойдуць... Яны проста зробяць адну вертыкаль.
было б няблага мне ўніз вось сюды пусціць, але вось гэты казёл, ён, пэўна, таксама не збіраецца яго прыбіраць. Ён ж таксама не дурны. Правильно? Ну, давайте куды-нибудь сходим. І што ты зробіш? І што гэта? А я вернуся назад, і што ты будеш мне рабіць? Так. Што мы можам такога яшчэ тут прыдумаць? Ну, я зараз буду просто хадзіць туды-сюды. А ён таксама, глядзіце, які хітры. Па правым краі будуй. Дарэчы. Так. Ну ўсё, глядзіце, я зараз... Ты паглядзі, якая свалата. Ты паглядзі, што ён нарабіў. Так, што ты там? Арыганка, а што ты Lost in Play пропусціла перад Hi-Fi? Ну, таму што Арыгане, напэўна, нармальна таксама было глядзець. О, бо мне нравится, як Руді яе гуляе. Яна мне самому падабаецца. Я такія люблю. Видите, задачки не на ўзроўні, што ты просто у цябе кіпяць мазгі, а яны як бы на мяжы таго, што ты спрабуеш, і потым у нейкім выпадку у цябе ўсё што атрымліваецца. Ты нешта пачынаеш разумець крыху. Вось такія задачки я люблю. Для такіх, для нас, для нормісаў. Для сярэдняга ўзроўню IQ, я лічу, сярэдняга. Па сярэднетэмпературнага па бальніцы. Слухайте, нейкі тут это самае, патавая нейкая сітуацыя у нас атрымліваецца. Гэтага нельга. Ну што... О, халера, глядзі, ўсё, зараз я не заўважыў. Ну ўсё, ну добра. А Middle S не падабаецца табе? Это ну тут пытанне да Арыганы, канешне. Вайна галасоў скончылася, пачаліся перамовы, бо любая вайна скончваецца перамовамі, да? Ну што ж. Прывітанне, дык, мабыць, працягнем у Lost in Play. Ну, пакуль ж гуляем. Ну, давайте будем нешта спрабаваць. І самае ж тут складанае тое, што ён спрабуе перашкодзіць. Не проста, што ён будуе сваё, а ўжо такі, ён уже перашкаджае. А, бляха, я так запарыўся, што, ну, глядзеў, што рабіў свой шэраг. Алька свае цацкі прыцягнула пад ногі. Ёкарны бабаеш. От крэсла закруцілася. О, цацкі у Алькі вось такія. Дарэчы, дзверы там адчыніла, пачакайце. Дзверы адчыніла. Ну, яна вот яна была, Арыгана, чаму ты зноў пачала скупляць гульні? Калі ты яе набывала, прызнайся. Так, містер Сінкер, пайшоў карацей Lost in Play. Ой-ой-ой-ой-ой. Чыста таемны уладар Рудзінак уварваўся з нагі просто ў гульню, кажа, мы гуляем Lost in Play. Ты занадта моцна не разганяйся, таму што глядзі, што это самае... Мы 3 дні будзем галасаваць, так што тут можна проста справакаваць вялікую рудзінкавую вайну. Першую усецвічоўскую рудзінкавую вайну за завалоданне рэсурсам. Я магу так вечна. Ой, там, ну ты глядзі, там, калі што, ёсць те самыя канкурэнты сур'ёзныя. Так, ну што, давайте спрабаваць далей. Тут, ну, пачатак я пакуль увогуле не разумею, таму што на пачатак усё выглядае, што проста ты просто шпэндзіш і...
тут неяк так трэба зрабіць, каб як бы незаўважна так, ребята, у мяне здаецца зараз будзе справа ці не будзе. Калі зараз вось гэта сюды запкну. А жаба там быў адзін. Халера яго, ўсё сапсаваў мне. Ну не, сапсаваў, таму што я зараз не змагу вось гэтага ніяк. Ах, глядзіце якія. А я ніяк. Ну ўсё ж, правильно? Ну я нічого не мог зрабіць, ён зараз усё роўна пераможа. Калі Ральф пастрыміў, яна якраз на зніжцы была. Я вось Middle Earth, я, пра яе шмат як бы ведаю, да? Яна часта сустракаецца недзе нейкім чынам, але я вось так і да яе не дайшоў. Калі атрымаецца, калі пераможа, так што ж будзем гуляць, што я мог сказаць? Так, давайте спрабаваць яшчэ раз. Як табе ў выніку Альтэрс? Я з задавальненнем гуляю, я скажу. Я ўжо перайшоў у 3-й акт. Я хочу зрабіць агляд па ёй. Трэба ж вяртацца ў вялікую блогерскую гульню і то самае. І пачаць зноў відэа выходзіць з, як это называецца, з дэкрэтнага водпуску і пачынаць іх рабіць. Ось, так што па Альтэрс, я думаю, будзе гэты самы агляд. Так. Жаба, такая жаба. Непрыемная. Ага, глядзі ты, хітрыя якія. Мы такіх хітрыкаў за адно месца і ў музеі. Гэты, ён сюды што можа зрабіць? Ён толькі можа зрабіць гэтага падняць уверх, гэтага ўніз і сюды. Тут мы, калі што, яму перашкодзім. Вось так. Всё, перашкодзіў. Перашкодчык. Нічога. Хто гуляў са мной у першы самы стрым, ведае, што нормально. 20 заходаў і на 21 мы перамагаем. Это нормально. А выглядае як козёл маёнезавы. Хто выглядае? Усе выглядаюць як козёл маёнезавы, я болей скажу. Давайте я выключу святло, то нешта мяне перасвет нейкі. Так, пачакай. Назад усе. Вот так неяк больш прыемна. Чайки? Ой, это 100% козёл. Так. Які ход канём адбыўся ў яго. Тут пакуль жа ўвогуле нічого не зразумела. Тыпу, хто куды ходзіць? Нам бы вось гэтага бы выцыганіць як-небудзь, якім-небудзь чынам. Что ты робишь? Ты просто за мной ходишь, ці что? Пакуль што выглядае як гаўно. Нешта... На 21 очко збіраем. Так вядомаш. Галоўнае, каб не туз до 11. Усе ўзад усе ўзад. Блин, там быў момант, слухай, сапраўды, можна было вось гэтага і гэтага, здаецца, вярнуць. Не, так гэты там стаяў усё роўна. Мне ніяк вось сюды не засунуць. Тыпу, сюды ты я пастаўлю, вось гэтага зараз вярну, але гэта адразу вернецца. Это 100%. Ён як козёл маёнезавы сябе паводзіць, таму ён адразу вернецца. Давайте мы яго напужаем. Я не ведаю, чым я яго напужаў толькі што, але ён напужаўся. Вы бачыце, як ён напружыўся.
Усе крапсы козёлы маёнезавы ці дзеткі гэтыя таксама не крапсы. Козёл маёнезавы гэта чайк. Вось. Значыць так, сітуацыя наступная. Гэтага мы, ну, сюды вось самае складанае то вось сюды. Нам трэба неяк вось гэтага абысці. Таму што як толькі мы яго... я ведаю, як мы можам абысці, але мы прайграем тады. Тыпу, можна вось гэтага сюды паставіць, і вось гэтым раз, два, тры, чатыры, не, за 4 ходы ён нам тут 3 разы 3 свае лініі збярэ. Ага. Ён цільтуе. А2 на А3. Можна пытанне, это вось гэты сюды, а што будзе? Ну, давай. Але я адчуваю, як ён напружыўся. Як вы адчуваеце, чуце гук, як сціснуўся яго сфінктер. Давайте. А так. Так, а як гэта мне правильно зарабіць зараз? Так. Значыць, нам трэба паставіць сюды-сюды. Сам праблему сюды паставіць. Як нам паставіць ось... Ну, шырокую на шырокую. Зараз будзем рабіць шырокую на шырокую. А абодва сфінктары максімальна напружаныя. Згодны. Так, гэты сюды гаўно нейкае. Але мы можам прымусіць яго рабіць памылкі. Правильно? Ну, гэта пакуль не выглядае як памылка, але мы нешта зрабілі. Калі мы зараз пойдзем вось гэтым сюды, 100% ён вось гэтага пацягне сюды і закрые нам дзірку. У птушак не сфінктер, а клака. Гэта дзякуй. Гэта вельмі важна. Рудзі стрымы, это самае, адукаваныя ребяты, прыходзьце часцей, будзеце шмат чаго даведацца цікавага і пра птушак, і пра сфінктары, і пра клакі. Так, Е1 на Е2. Гэта хто? А, Б, С, Д, Е. Ага, і што будзе? Ну, давай. Я зразумеў. Але я калі вось гэтага зараз... пачакай, што мы ведаю, што мы зробім зараз. Я быў блізка! Але гэта жаба сабрала. Я не заўважыў. Пакуль мы амаль ужо адкаркавалі віно, каб святкаваць перамогу, і ён зайшоў да нас ззаду. Я думаю, што ніхто... Трэба стрым па шахах. Я думаю, што ніхто з вас не чакаў гэтага всего. Так, са спісу падпісак адразу 4 стрымеры пачалі трансляцыю. Хоць на 3 экранах запускай. Нічога, калі можаш ісці глядзець іншых. Я не пакрыўджуся. Да, нам не хапіла аднаго ходу, каб это самае. Але вось бачыце, які ён хітры. Я вам кажу, тут штучны інтэлект, то яшчэ інтэлект. Так, нам трэба рабіць нейкія нечаканыя для яго хады. Таму выключай камп'ютар. Так узяў нечакана, выключыў камплюктар, стрым і пайшоў спаць. Во гэтага ён не будзе чакаць, конечно. Асцярожней, Twitch можа Shadowban кінуць. Гэта за прагляд гэтых стрымоў. Так. Ну, гэты сюды, дык і што? Магнус. Магнус Чайксон супраць нас. Ну, трэба хадзіць, нешта рабіць, правильно? Што мы будзем... Гэта я яго зараз любым з гэтым пойдзе і адшпэкне нас. А мы таму пойдзем вось так. Хітры срак які. Рак-срак. Хітры срак. Вось, нормально. Нам, я ж нагадываю, 20 заходаў і на 21-м перамагаем. Все правильно.
Що там у центрі зліва? Ну, у центрі зліва. Ну, все ж зрозуміло, де тут у центрі зліва. Покритикуй яго на джинс, ён психаней не будзе гуляць. Нормально. Это мы пакінем на 22 заход, калі на 21 не пераможам, тады мы перайдзем на 22. Ну, інтэлектуальны стрым ідзе у нас. А калі мы гэтага прыбярэм, ну гэта дакладна адразу заплюшчыць нас. Сплюшчыць у арахноід. Можам паспрабаваць сабраць... так это ж тут сванг цяк, ну зараз гэтага ўніз спусціць і ўсё. Яшчэ не падумаў. Ясно. Я і не заўважу. B6. А я ў іншы бок глядзеў. Да, не быць мне тым самым як там, Магнусом, ці як ён там. Ты шо, якое ТСО і актуалачкі, калі такі контент? Шахматы. Ой. Давайте глядзець далей. Значыць, рабі нечаканае. Рабі, як ніхто не робіць. Чаму па дыяганалі не лічыцца? Я б ужо перамог. Ну-ка. Некі ўсё яго так паскудна стаяць, ён усе ты самае позаплюшчваў. Ну-ка. Ты што нарабіў? Што ты робіш? Не быць нам капабланкай. Ёсць нюанс. Я магу максімум Е2, Е4. Гэта мой максімум. Так, што можем рабіць? Ну, напрыклад... Што гэта было? Так, гэта што? Ён хоча перамогі лёгкай. Лёгкай перамогі не будзе. Таму што я... два хады, глядзіце. Я зараз спускаю гэтага ўніз, і ён пасуне гэтага. Я, значит, ставлю гэтага сюды, і ён закрывае. Все, ён перамагае за два хады. Мне нешта трэба ці перашкодзіць яму. Это мы зробім. Ён перашкодзіў мне, але я не даў яму сабраць. Там бы ён бы за два хады закрыў. Так, значыць, далей спрабуем. У прынцыпе, можна сабраць верхні рад. Шэраг, глядзіце. Гэты сюды, гэты сюды, гэты шмат хадоў, і ён паспее сабраць што-небудзь сваё. І ён паспее, але можам паспрабаваць. Галоўнае зараз... Калі зараз вось гэта паставлю сюды, і ён вось гэты крапсам перакрые мне вось сюды. Жрапс. Каб гэтага не адбылося, што мы можам зрабіць? Нічога, ён усё роўна яго перакрые. Можем. Так, я зараз ставлю гэтага сюды, і ён ставіць гэтага сюды, і мне ўсё... і мяне ўсё перакрывае. Калі гэтым крапсам я нешта зраблю, всё гаўно. Ён ва ўсе, усе хады, што я гляджу, ён усе перакрые. Так, D2, D5. А, Б, С, Д. D2. Это ж не D2. А, Б, С, Д. 2. 3, 4, 5. Нешта не там, почекай, а літары у нас Е6, F6. Не зразумеў. А, Б. Чекайте, а літары у нас уверх ідуць ці ўправа? Я не памятаю. Так, Е2. Управа, все правильно. Е6. А, Б, С, Д, Е. Е6, F6.
Так, что нешта мистер Сингер ты там навыдумляў? Гэты ўверх, ён мне вось гэтым перакрые. Вось гэты, калі ўверх пойдзе, гэты мне вось гэты адразу перакрые. Гэтым што можна зрабіць? Уверх, калі вось тут гэты пойдзе, гэты таксама перакрые мне. Ребята, давайте это самое, глядите. А, Б, С, Д, Е, Ф. Вось, літары злева направо ідуць. Ну, у яго, ён цалкам, ён мяне перакрыў. Гэта, канешне. Можна паспрабаваць сабраць нечакана вось гэты рад, напрыклад. Тыпу, іх рэзка сюды. Раз, два, гэты сюды 3, а гэты ўніз. Але гэта нейкая... Так, Б4, Е4, глядзім. А, Б, Б4. Ну, ён сюды паставіць. І ўсё, ось гэтага. Ён сюды яго перасуне. І ўсё. І перакрые мне ўсе гэтыя самыя каналы. Ну, мы можам зрабіць гэта, ну вось. Трэба ж разумець, што ён тут не зусім дурны, ён будзе перакрываць. То бок, калі мы бачым, што ён можа перакрыць, ён гэта зробіць. Тут варыянт такі, што трэба зрабіць яму нейкі такі варыянт, каб у яго было 2, куды трэба паставіць, і тады ён зробіць памылку. А так, ён усё гэта бачыць. Ну, напрыклад, можам паспрабаваць сабраць вось так. Я, напэўна, не паспею. Вось у яго вось гэта ёсць. А, ён мне нічого не зробіць, напэўна. Ну шо вы? Ну шо? Ну шо? Просто, ребята, давайте признаемся. Я вам подыгрываў. Я просто даў вам час, каб вы крыху патрэніраваліся, каб паглядзелі, пакідалі свае варыянцікі. Але ж я, вядома, мог і ў першы адразу за один ход все зрабіць. Все, дзякую всім за дапамогу. Нейкім агульным супольным розумам мы разабраліся. І не на 21, дарэчы, звярніце ўвагу. Так, а што мы прапусцілі? Я пакуль гаварыў. Там быў скарб. А, ключик трэба. Ну так ключик у брательніка. Пагналі да брательніка. А, ўніз. Так, братюніч, трэба, каб ты нам падкінуў ключик. Давай ключик у дзірк. У клаку таксама. А у рыбаў што? Ну-ка. Хто там у нас прафесіянал? Так, все, ключик забрали, погнали глядеть, что там у куфры. Ля, ну вы наголосовали там нешта. Ёсць ідэя, што буду... Ёсць у распрацоўцы варыянт таго, каб галасаваць адразу можна было за нейкі варыянт, адразу на нейкую колькасць. Ты можаш будеш пісаць, напрыклад, там, выбіраеш там 1000, 5000, 2000, і за які варыянты яно будзе аўтаматычна ўсё падлічваць. Але пакуль... Меня ўсё паехала, чаму вы маўчыце? Маўчыце. Пэўна. Ну. Так, где там наш скарб? Куфр. Ой. Давай. Это война. Ну-ка, что там лепятся? Ты шо, ребята? Просто. Ой. Это у нас локатор некий пошел. Ты что? А что? Я ж не шпалмал? Ау. Это некий маленький подводный лодк. А стрелять он может? Не?
Прикольно. Пиу! Пиу-пиу! О, жабсы наши, сябры. І що, а що робити треба? Пиу! Пиу-пиу-пиу-пиу! О, так это не треба... Пиу-пиу-пиу-пиу! Смешно, капец. О! Пиу-пиу-пиу! Субнавтика пошла. Дуник. Так, что, нечто в ту дірку я не те саме, не отрималося у мене залізти. Ага, это не треба його... Ось так. Ти шо? Ти шо? Так, камнепад пошел. Так, ребята, давайте там это як-небудь. Смешно? У рыба у клака. Добре. Дякую. Это важно. Такс. О. Ну, это мы, типу. Все, мы зараз, я помню, залезем и поедем некуда. Так, лезем. И что нам гэта даст? Ау! Собачкусы. Это ж наш собачка и наш котик, до речі. Так. Какая-то еще некая фигня ховается от нас. Капата. Копата? А, може сховати і ось так? Капата. Ну, неяк треба його сховати і потім схопити його. Він, напевно, сховається, його треба, максимум, чим заткнути дірку і тоді його достати. Добре, я зрозумів. Хорошо. Так і будемо робити. Правда, треба спочатку знайти яку-небудь моркву. Так, це ось наш рибс. Так, почекай. Куди вниз? Вот на корок подобные вот гэты, коли что. Ну, стой. Ну, все, ось, я ж сказал, корок. Сакапатата? Ну, не ж такое. Хамичика маманина. Камаміна, каже. Ну, поїхали. Так, він ховається, і зараз корком ми його там і... Ой, і закупоримо. Ну все. І що гэта нам дає? Так, ну, калі што, на паверхню нам не вернуцца, так што ўсё мы будзем вырашаць у межах гэтых 3 лакацый, атрымліваецца. Ну, што, яго трэба... Ой, яшчэ забываю. Не? Куды-небудзь у іншы бок? Можа, святло змяніць трэба? А, вось, бачыце, святло, напэўна, трэба паставіць. Дискотека. Ты забрал великую ракушку. И так, тут больше ничего нема. Треба глядеть. А, ракушка у нас будет зараз як мегафон. Все, зрозумів. А що таке було? Чому у рыбы трывока? Мне нават цікава, чым гэта біялагічна эвалюцыйна патлумачана, да, што у рыбы можа быць трывокі. Навошта? Што на з імі робіць?
О, рыб. Тым больш, калі яна жыве ў цемры, навошта ёй там яны ўвогуле? В прынцыпе, 3. Ну, мы тебя обудили. Здоров, дай мне свои флешеры. 6. О, бля. И что? Ну, 2, 3, 4, 5 бачу. Это что, некие задачки на IQ? Я не такие разумные, как вы можете подумать. Так, значит, спочатку у нас просто поле. Потым... А який бок-то? Ну, магчыма так? Не. Ось так. Типу... Але гэта просто круг, напэўна, без поля. Типу, на памяншэнне поля як ідзе. Я гэта не ставіў. Это я поставить, оно там было. Оно там было. Все, окей. Ніку хрені назбирав. ICQ пошло. Ребята, одразу кажу, у меня ICQ это самое, не самое великое. Давайте глядите еще раз. Значит, у нас полное есть. Из полного нек... я глядел по тым, як павялічваецца вось гэты фон. Але ж ён і тут ёсць. Значит, напэўна, так. О, ёкарный бабай. Так, что я пропустил? Что это? Это был яго дом. Так у тым, вось і у тым справа, разумееш, мы типу просто забрали дом у нейкай істоты. Халера, нельга так рабіць. 3 заўсёды лепей, чым 2. Не заўсёды. В залежнасці ад таго, з якога боку ты... Ну, не будзем на гэту тэму. Яно было б добра, калі бы яна могла ім па чарзе спаць, але не, усе 3 заплюшчаныя. Вось. Чым гэта тлумачыцца эвалюцыйна, да? Навошта у рыбы у цемры, якая жыве, у яе ж гэтыя светлячкі, гэта значыць, яна жыве ўвесь час у цемры, правільна? Што светлячкі дапамагаюць. Навошта ажно 3. Пэўна, прасцей было бы эвалюцыйна павялічыць колькасць гэтых светлячкоў ці, наадварот, палепшыць зрок, правильно? Галоўнае не памер ICQ, а як ім карыстаешся. А так, як мы ICQ больш не карыстаемся, то як бы ўсё зразумела. Давайте глядзець цяпер. Значыць так. Ёсць вертыкальны палачка, вертыкальны і гарызантальны палачка. Магчыма, тут усё з вертыкалкамі. Тут усё типу аб'яднанае, а тут усё гарызантальнае. Я думаю, што так. Типу, ось так. Так, ну гэта ізі-пізі, окей. Ой, бля. Ну, я за інтэрнэт вось не за гэта плачу. Каб я тут думаў, ну, сядзець у каментарыях і серыць. Вось для чаго трэба ў інтэрнэт заходзіць. Ой-ой-ой-ой-ой, рабяты. У мяне зараз эпілептычны прыпадак будзе. Значыць так. Можна так на скрыжаваннях на машыне прасцей, каб і спераду, і справа, і злева сітуацыю кантраляваць. Не. Які сэнс ад 3, калі яны хрэнова бачаць усе 3? Типу, калі б яны нармальна бачылі, яно б было, ну, типу, чаму 3? Я думаю, што прырода, яна ж не працуе нейкая, яна ж усё у нас дублюе, правильно, типу, сіметрыя.
Каго чаго 3? 3 бывае рэдка, ці ну некая колькасць павінна быць цотная. Так, добра. Давайте разбираться. Значит так. Тут нейкі пераход ад вялікага бірузовы, напэўна, не ведаю, як это колер называется. Да вось такога пераход, правильно? То бок тут павінен быць нейкі тыпу нейкі клішыра хрэнавы ведае які. Тут нешта ўсё складаней. Ці яны просто шаргуюцца. Ну, падобна, што вось гэтыя просто як бы шаргаваліся, правильно? Тут пакуль я нешта не магу зразумець, які... А, тут аднолькавыя ёсць. А, так яны тут усе, ў прынцыпе-то, падобныя. Типу... І што гэта мне дае? Можа, нешта такое? Не, мне здаецца, што вось гэта падказка. Это, типу, сярэдняя, што тут такая ж павінна быць. Типу так. А, вось гэта нешта падобна. То бок, як бы на змяненне. Значыць, гэта сюды. І вось такая вось сюды. Значыць, тут... А, во! Во, ёкарна баба, это некая так само симметрия. С 5 вокаў 2 атрафироваліся. Слуха, ну, в принципе, такая так само может быть. Так, нам дали светлячка. Complete the Jellyfish Puzzle. Ось так, мне дали досягнення. На вот, за Jellyfish. Повышаем ставки. А что у нас там вы уже нарабили? 12 тысяч, 11 тысяч, 13. А что с My Summer Car? Что, никто? Никто не хочет, никто не верит в My Summer Car? Людцы, вы чего? Так, все, мы вырашили, значит, задачку с елефишами. Так, и это симметрия была, все правильно. Так я клишира пропустил. А навошта нам яна? Типу, яму отдать? А, не, я напевно, нам треба А, не, почекай, это треба скормить. Каб той з'ел, правильно? И малы там казытае вось гэты язычок. Не язык, як он там правильно называется? Нагадайте, калі ласка, я забыўся. Ну, вось гэты самы. Это ж не миндалина. Як он там называется правильно? О, ядро, дед. И хлопец. Мы усіх перамаглі. Какие мы с вами молодцы, все ж таки лишили. Так, і Чаславы. А, Ангры Ралев, до речі, вітаю, не зауважив, не зауважив. Що ти тут пошел, налясел с голосами. И Вячеславич, и Ралев, и Тиртхе. Надо сподіваюся, я правильно прочитал. Вот с таким хе обов'язково. А во, нормально. Что ты, Вов, глядите, вы нормально, что ты эй, деду не пошансовало. А, все нормально. У деда все добре. Значится, хоум у тым кірунку. Ну, Рудзінак уже напхали, так напхали. Ралев, вось про что я казаў, бачиш? Каб люди могли вось взять и проголосовать. Вось. Нам треба с тобой обовязково это все, каб ты зрабіў, добрый ты мой человек.
Дарэчы, калі што, вось бачыце, Ангры Ральф цудоўны беларускі стрымер, так што на яго таксама падпісвайцеся і глядзіце яго стрымы, ён у дзень стрыміць, таму што чалавек заняты увечар. Гэта вы увечар усе лайдакі, а ён працуе ўвечар. Так, добра, давайте. Што у нас? Караці, тыпу, хата вельмі далёка. Кактусей. І знову дзед наш. У трусах. Аксіола Бохеля. Типу, що ж, жаби під'їдають? Алон ганча хойзен бело. Бела. Чакапуна. Чакапуна лекучі лейкілу лейзен. Пулейно шац. וכליינם יעלוי נציק. Haha. О. Хе-хе. Нормально. Чакелі-пуки повне причем. Ты что? Все? А, все? Это все? Я думаю, сцена некая будет. Ральф яшчэ раз вітаеце. Мэры Чэры Ральф кайфовы, кожны дзень пасля дэліка яго гляджу. Канешне, гэта адзін з найлепшых келечу стрымераў. Все, взяў і это самае. Як сказаў. Арыгана, так што, гэта што, калі ты скончыш гульню за сёння, мне гэтай рудзенькі потым вяртаць усім? Не. Мы нікому нічога вяртаць не будзем. А дакладна, гэта ж літаральна трэцяе вока, як у паўзуноў. Яно, так бы мовіць, недаразвіта. Не бачыць, а толькі фіксуе наяўнасць асвятлення ці цяпла. Але выглядае яно аднолькава. Ну, тыпу, яны ўсе тры выглядаюць аднолькава. Разумееш? Так што, ну, чорт ведае. Мы, канешне, не біолагі, але, можа быць, хтосьці з нас двух можа быць і біолагам, калі так разабрацца. Так, яны стаяць, значыць, не разбіраюцца, ні халеры. Пасталі. Што вы стаіце? Стаіце тут. Здарова, цётка, мы хату шукаем. Пусці нас. Так, там, за брамай, за гарамі, за монстрамі, о, боже, за дзюнай, за кітамі. Нам праз дзюну Awakening трэба будзе яшчэ прайсці. А, ёсць жа, кажа, My Summer Car, дарэчы, вось хто хацеў, вось вот, My Summer Car. Оу, лятучы дракон. На роликах. Я сейчас зразумею, трэба голова дракона. Так, колы. Здымі колы, дзеўка, кажа. Зараз будзем табе дракона рабіць. Так, у мяне, калі што, спадзяюся, не адваливаецца, таму што я ж казаў, да, у мяне тут зараз дождж, у мяне тут могуць быць праблемы з інтэрнетам, так што, калі ласка, калі я буду знікаць, вы мяне это самае, матляйце чым-небудзь. Так, што, яна круціць? Банакочы. Я, кажа, колы скручваю. Я зразумеў. Давайте скруцім колы ў гэтай машыны, не? Ну, як бы, яны больш надзейна выглядаюць. Дарэчы, хлопец і дзяўчо, гэта Кастусь і Наталка. Стаў плюс у чат, калі разумееш, пра каго я. Я зраблю выгляд, што я зразумеў. Наталка, Наталка. А, я ж з вами гаварыў ужо. Всё, цётка, я зразумеў. Можеш не паўтараць. Цікавая сістэма адчыняць капот. Я бы не хотел мець такую машину, каб на меня так адчыняўся капот. Хотя іншы раз у мяне так, прыкладна так адчыняецца. Дед! Не, я думаю, что... Пронтолабен. Ну, это типу литовско-итальянская мова. Пронто и лабус. Или... Не лабус, як он там. Лаба, да, у іх. Короче, я зразумеў, вынікі беспантовыя. Дзяды? Ой-ой-ой-ой-ой, ребята, зараз будуць нам тут задачки механічныя. Пайшоў рассинхрон? Такое можа быць. Так, трохі рассинхрон відэа стрымеры і гука. У гэтай істоты мы ўсе вочы такія ў цемры, ўсё адно няма на што глядзець. Справядліва, тады чаму яны ў прынцыпе ў яе ёсць? Ты пра мульт з Марыляй? Ну гэта я дакладна не глядзеў. Лялябін Пурадан. Падаецца нормально, не бачу рассинхрону. Ну, добра. Тому што можа быць.
Так, мы не достаем. Нам трэба нейкі механізм, как бы гэта ўсё пасунуць. Я бачу механізм. Люляден. Koino putsailemi. Пуцелями, ну так и... Ами. А, мог глюк. Ну, спадзяюся, потому что, ну, мне показывае пакуль што, што битрейт на месцы і кадраў шмат не пропускаецца. Так, ну гэта аўтаботы. Ну, аўтаботы, аўтачайнік, вось гэта ўсё. О! Нейкі трубк. Ясно. Ля, ну нейкі ты беспантовы, малы. О, правильно. Калі бачыш які рычаг, трэба ў першую чаргу абавязкова за яго тузануць. Бо навошта там рычаг, калі яго нельга Huila патузаць? pentimon. Квентимон? Huila pentimon. Хуйля Пентимон? Я часто гляджу на сваю касу, дарэчы, і пытаю, хуйлі Пентимон, яна не хоча працаваць. Так, это туды ісці. Тільки злы кактус там. І ці ён глядзіць у люстэрка. Глядзіць у люстэрка. Опа! Ля, это сам, вар'яцкі Макс пайшоў, народ. Ля, ну типу у Вальгалу ляціць. Касету з вар'яцкім Максом, мне калі ласкае. Тэбзік? Heila hun kudatovika. Бля, шо, шмат чаго, дзе хадзіць можна. Ага, не переключаецца. Типу, программа Педирач і пульт. Ну, пайшлі да кактуса сходзім, які злуецца. А, ён галіцца. Псіхічны. На сувязі Менск, стрым ідзе нармалёва, як чутна. Дзякуй, дзякуй, мета. Мне, дарэчы, здаецца, ўжо дождж прайшоў, але ўсё зацягнута хмарамі. Казкі старога Адамкова, усім раю. Ага, добра. Ужо казкі ўжо нешта не заходзіць. Так, тут кактусыч жыве, тут что-нибудь. Ну, давайте з ім. Здаров, кактусыч. Шо ты як? Я, значит, галюся, а яны зноў адрастаюць. А ты думаў, гэта жыццё называецца. Правда, з галавой так не працуе. Там чамусьці колькі не галіся, адрастаць ужо перастаюць. Іншы раз і ў іншых. Так, ну тут мы былі. Так, яшчэ одна машына. І зноў тут таксама ж капот адчыняецца. 100%. Нік так яна там, яна типу па фары, па гэтым. Бляха, трэба вяртацца глядзець, як бабка, што яна там рабіла. Здаецца, на 2 разы біла па фары, потым па нумарах, а потым па капоце, не? Ну, жаба, трэба вяртацца, глядзець. Ну, пабеглі, забегаем. А у нас зараз усё моцна залівае. Ну, у нас цэлы дзень залівала. Зараз хоць крыху сціх. Не ўжо, а на потым. Так, ну гэта я прапусціў. Табе гэтыя казкі хутка спатрэбіцца. А, ну спатрэбіцца. Я ж уже гаварыў, хачу набыць гэта. Бачыў Вера, дачка флебусцьера. Вельмі актуальная назва. Просто каб ведаць, што нешта свеціцца. Іншыя істоты з люмінесцэнцыяй. Ага. А навошта 3? Так, давайте глядзець, што цётка як цётка адчыняе. Давай, цётка, адчыняй яшчэ раз. Панахуй, говорит. А, не. А, 2 разы по капоте. Причым яна біла не по той, якая гарыць, а по іншай. Все, я зразумеў. Можа там паглядзець, можа там і по другой можна біць. Значит, фара, нумары і 2 разы по капоте. Все зразумеў. Ой. А ты бегать не умеешь, не? Шифтануть там? Не, ребята. Не ў гэты раз. Так, ты біць будешь туды? О!
Суд на каляды адбыўся. Забіраем касету. Даш трэба. Что-небудзь бы. Так, ёсць касета. Вар'яцкі Макс. Будзем зараз глядзець. А, это гульня у яго. О, бля. Ребята, готовьтесь, зараз будем гулять. Значится, кветка, пальма, горы и лес. А, это, напевно, типы мясцін, по яких мы будем ехать. Отсюль мы выезжаем. И погнали. Я Зугляцк вітаю. Ну все, рихтуємося, зараз буде екшон. Я думаю, так. Значит, ну давайте спробовать просто. И что это? О, лес. Ну и что лес? Бля, это зараз поспробую разобраться. Типу, яно якби пока... яно якби показ... Все, я прикладно розумію, чим прикол. Ми нібито недзе на гэтай карце. Нам ось так варочаючы, трэба зразумець, дзе мы знаходзімся. І ось так мы будем ехаць, напэўна, на поворотах заварочваць, і нам трэба даехаць туды. Ось зараз, напрыклад, пальмы, то бок это жоўтая. Калі мы направа, зноў пальмы. То бок гэта быў ці вось гэты момант, ці вось гэты. Ага. Направо. О, я думаю, что мы ці тут повернули. Ой-ой-ой, ребята. Значит, так, калі мы зараз повернем налево і будуць кветкі, вось на гэта, значыць, мы ці вось на гэтай, ці вось на гэтай. Лес. А, это значит, мы вось тут такая. И когда зараз налево поверну, то будут кветки. О, класс. Мы вось тут зараз. Значит, нам прямо. И мы повинны выехать на пустыню. Yes, все нормально. Зараз выедем. Значит, мы на пустыню выехали. Прямо пальмы. Яшчэ раз пальмы. Направо будзе лес. Налево лес. Прямо. Yes. Просто машины. Просто машины. О, блядь. Так, нечаканы фінал нашага заезду. Добре. Ну, зато і у нас цистерно буде цяпер. Клас. Я ведаю, там є дірка, куди його можна уторкнуть. Погнали. То ось сюди, напевно, ну тут тільки треба. Ці ні. Чи там, ну на початку. Давайте тут спочатку тут поставити, поспробуємо. Треба нешта подати у систему. Ватер пішов. Добре. Ну-ка, крутанем. Тузань. Так, гэта сюды. Ну, павялічваецца ціск. Ну, это логично, я зразумеў. А што мне трэба паліць? Я вот гэтага не разумею. Увесь ціск мы накіравалі на трубу, і трубу выбіло. Логично. Навошта нам зараз труба? Ну, некуди ми її зараз оторкнем. Може, сюди треба труба? Хуйла Пентимон. Хуйла Пентимон, ребята.
Койно пуцейлеми. Хуйло Пентимон, каже. Это не я сказал, это он сказал. О, дед тут крутить труби гне. Йому треба отдать, напевно. Пентимон. Ну-ка. Пронти рабен. Это Бендер. Бендер-згинальщик. Дякую. Сам же свои же трубы погнул. Ну, все, давай крутить. Треба воды наповнить у ведро. О. Нормас. Ну-ка, здесь збираю все, что нам треба. Так, это радфильтр некий. Зальтеров. Так, забирай. Больше на ничто не треба з гэтага. Так, ролики и некая это самое туба. Ну, магчыма, нешта звязанае з радыяцыяй, энергіяй. На. Набадуне. А що тобі ще треба, нагадай? Poik, panahoilekun. Динамуне. Так, тканина, ролики, голова дракона. А що за тканина? Ну, добре. Пошли шукати. Дід, а ти що тут присумував? Пронти рабен. Ага, ты просто. Так. Вот тканина, ну так взяла бы, возьмите шотку, не? Все, это больше не працуе. Все, она виконала свою задачу. У нас есть вот эта фигня. Может, кактусу треба дать? Але як это кактусу допоможе, я пока не моцно разумею. Ага. Ну, ему ніяк не допоможе. Ashwelek. Акашу. Нічого не змянилося. Пакуль што нічога не змянілася. Тут у нас больше нічога, правильно? Мы тут зрабілі ўсё, што маглі. А туды можна? О, там далей яшчэ ёсць, ёкраны. Так, это хачэб кому я памятаю. Памятаеце, это і той, які лётаў з намі на чаплі ці нейкі, ці журавель, там што там было. Психічны. Ну, это мало чым яму дапаможа, я думаю. Погнали далей. Не? О, ух ты. О! Так, некие задачки пошли. Пэўна. Не? Это музычный инструмент? Нам некая трэба палка. Кинешь? Не? Не. Пошли далей. Ну, конечно ж, треба. О, клас. Нам такое треба. Шарок ти. Сакуса кафатер. Я думаю, что магчыма... О, это кактусу трэба. Газонокосилка. А с гэтымі, я думаю, что... Так, что ты... бочка.
Так, нам трэба неяк падкрасціся, пэўна, незаўважнаса. Незаўважнаса. Я уже па-літоўску говорю. Рэптылоiды. Кактусу і Руді. Я думаю, что тут гэта мне што можа трэба зарабіць. Нормально. Так, давай палку забирай хутчэй і хвост. Лізі бака чойна. Лізі? А что ты забирай, чого ти туркаешся? Лізі бака чойна. Так, у іх клак, атрымаю ў курсе. Дзякуй. Гэта вельмі важна. Некие крышталікі. Ну, я думаю, что... а вось гэта нам не трэба ніяк зарадзіць, можа, як-небудзь, не? І што? 4, 5, 6. Крышталікі, можа, сюды ўставляць іх трэба? Яны еще, можа, розныя. З адценнямі нейкімі. Бачыце, зялёненькія, нейкі з бірюзовенькім і фіолетовым. То есть зялёненькія. О, это у нас ёсць. Гэта засцерагальнік, значыць. Всё, я зразумеў. У нас ёсць сваё такое. Засцерагальніка у нас, дзякуй. Я думаў, што гэта нейкі не засцерагальнік, што гэта нейкі тыпу... там уранавы стрыжань, ці ж такое. Так, я зразумеў. Ну тут не складана. Сэнсе. Що, зноў не той націснуў? Фіолетовый. О. І ўсё. О, это мы зараз пойдзем за галавой, пэўна. Ці, ну мы ж не ўсю гэту галаву з сабой забярэм, правильно? Нам голова трэба, але паменей. Так, дасягненне далі. І Enter у некуды там. Это, значит, прадказанне пра тое, як я гераічна перамагу ўсіх рэптылоідаў. Гэта вялікі кітайскі дракон. Это вялікі... Это я здабываю галаву. Карацей, яны падказваюць, што я павінен перамагчы рэптылоідаў. І я апранаю гэта на галаву. І што, раблюся галоўным іх тут усіх. Так. Задачки. О, блин, зараз будзе. Пасля дня раз'ездаў под дождем вярнулся дадому, выпила лекі, а плепіхавай гарбаткі з булкай, з кляновым сиропом, лягла под ковдру так добра, божухна, як я разумею. О. Так, ясно, там былі нейкія, пэўна, сімвалы на пачатку, так? Так, трэба паглядзець, якія, ў прынцыпе, там бываюць. Давайте паглядзім. Што вы там галасуеце, уціхараўся? А чаму ў мяне зніклі гукі гэтых самых паведамленняў? Так, есть уверх, вниз. Ага, это некая комба. Так, тут, значит, толькі стрэлачкі. Ну, пайшлі глядзець. А не, все нормально, ёсць. Ёсць толькі стрэлачкі. Калі убачыце стрэлачкі, свісціце. Это стрелочки лечатся, напевно, лечатся стрелочками. Улево. Вниз. Ага. Магчыма, гэта стрелочка ўправа. Ну, может быть. Это так, з натяжкой, конечно.
Магчыма, ці вось гэта лесіцца уніз. Улева. Чамусьці толькі чацвёрты варыянт на экране не адлюстроўвае. Гэта я, напэўна, у сваім гэтым самым у твічы нешта ў наладах забыў дадаць чацвёрты. Можа быць, усё можа быць. Так. Слухайте, нешта я і пакуль складана. Пакуль я падказак там супер не знайшоў. О, бля. Задачка. Задачка. Так. Значить, як? І так яшчэ. Некі дзірк у камні. Што яны з гэтым дзіркам рабілі? Ну я не ведаю, типу лічыць вось гэта за кірунак, за стрэлку. Типу ўправа, ну, напрыклад. Ну, таксама тут это можна лічыць як уверх, это можна лічыць як управа, гэта можна лічыць як уніз. Ну, за падказку можна, напрыклад, палічыць нешта вось гэта, правильно? Это нешта яшчэ больш-менш падобна. Типу улева, хаця... Можа гэта уверх-уверх? Типу яно павінна стаяць, а не ляжаць. Ой-ой-ой, ребята. Ну, типу, два поміж ими, два этих жабса. Не жабсы, не видно, кто такие. Мы... Нет, ок, это я разумею, это мне треба начапить. Але перед тым, як начапить, треба взять. А как взять? Можа, гэта падказкі нейкія, типу, на ім нейкія кірункі. Ну, типу, ок, гэта паслядоўнасць падзей, правильно? Спачатку мы іх прагналі і авалодалі гэтым жазлом. Ок. Трэба здабыць, а там галава ля жабсаў. Ну вось, голова, вось ён, типу, першае зразумела, першае гэта мы прагналі іх. Другое, вось мы, типу, слухайте, можа там трэба узяць гэтае жазло адтуль. Давайте мы выйсці. Не тая, якую здабыць, а як спачатку галаву здабыць трэба, а там галава ля жабсаў. Не тая, якую здабыць, а як частка статуі. Ты про что? Может, не достать конкретно? Ну, можно только поглядеть. Ну, калі шчыра, пакуль што не зразумела.
Може я нешта тут пропускаю. Ну, якби просто наторкать, конечно, такое собі. Так. Ну, гэта калі мы апранем, мы станем паміж імі. Окей, это я зразумеў. Это мы апранаем. Магчыма, это вось гэта нешта, да? Ці можна лічыць гэта за кірунак? Там нідзе нічого не тыкаецца. Типу, прыхіліў калена і атрымаў падарунак. Ну, окей. Задачка. Ну, можа, я не ведаю. Уніз. Гэта уніз можа лічыцца, не? Ну, напрыклад. Ну, яшчэ што, вось тут нейкія намаляваны, але ж, ну, іх тут шмат. Да, типу, што ўправа, уніз, управа, уніз, улева, уніз, управа. Там это занадта шмат. Уніз. Ну, тут, типу, улева, але ж яна, як я разумею, стаяць павінны вертыкальна. Значит, тут уверх. Магчыма. Усяго толькі 24 камбінацыі можна натыкаць. Усяго? Не ж ты мала налічыла. Ну, магчыма, гэта уверх. То бок там уніз, потым уверх. Что? Какие пимпочки на постаменте? Так это яны и ёсць, это я их натискаю. Яны там без ніяких символов. Это я проверяю две уверх, калі. Ну, напрыклад, яны ўлева. Ой. Ну так, кстати, такая торканье, конечно. Ой, я пропустил там одну. — 625 комбинаций, дзякуй. Нешта вось тутака нібыта павінна мне падказаць, але я ні халеры пакуль не ўкурваю, што ён ад мяне хоча. Трэба ўсё... Ну што, ён глядзіць. Ну і што гэта нам дае? Нічога нам гэта не дае. Ну, конечно, там не по два варианты. Ну, и вядома ж. Задачка. Так, можа быць з кірункам нешта... Можа, чэбзік, кірунак чэбзіка. Хвілін за 7 можна ўсе перабраць. Нормальный подход. Ну, типу, может быть, гэта ўверх, типу, ён вверх падымае жазло. Это ён, типу, прысеў уніз, напрыклад.
Это ён падняў уверх руки. Это ён нічога не робіць. Я еду, напрыклад. Типа уверх, униз, уверх. Давайте поспробуем. Вверх. Униз. Уверх. Ага. Не тое. Апошний крыш. А можа туды, куды глядзіць голова? Куды глядзіць голова? Ёкарны бабай, куды глядзіць голова дракона? То бок нікуды, униз. Ну, хутчэй за ўсё. Управа. Улева. А на першай няма. Всё. Низ, право-лево. X, низ, право-лево. Низ. Право. О! А? Як вам со мной, конечно, пошчастило. Всё, глядите, разгадали. Дякую Богу. Ой. Изи было. На. Я говорю, хлапец просто не глядзеў Індіана Джонс. Ён не ведае, што калі штосьці з такога п'едэстала падымаеш, абавязкова трэба нешта падкласці гэтай жа вагі на гэты п'едэстал. І ўсё дзякуючы ICQ. Это 100%. Так, зараз я вам крычу, зараз будуць нейкія самыя шахматы нейкія будуць. Ты шо? Ну, нам, певно, сюди, напевно, треба. Так, хто куди ходить? Ага. Ну. Куди ти пішов? А чому він наверх не ходить? А, ходить. Значить так. Нам, хутчэй за ўсё, трэба перанакіраваць прамень вось у гэты дзірк. Адпаведна, гэта павінна быць простая камбінацыя, тыпу вось гэты хрен павінен ўніз накіраваць, а гэты перанакіраваць. То бок нам трэба паставіць іх. У мяне ў аднаго так гучна музыка. Даруйце, я пастаўлю крыху цішэй, бо ў мяне ад гэтай музыкі вушы это самае. У вас, я ж кажу, яна прыціскаецца, у мяне это самае. Так, ну тут трэба выкарыстоўваць нейкім чынам вось гэта. Я ўпэўнены. Зараз што-небудзь наторкаем. Так, дайце толькі час. Так, может, что-нибудь. Гучновато. Ну, вот, я ж кажу, что. Ну, я там и так у вас крыху. Я трохи тут подправил. Так, значит, нам треба вот гэтага поставить кудысьці ось на гэту лінію, правильно? А, ну, адзінае, куды ён можа стаць, это, конечно, сюды. Это што нам дае? Гэта нам нічога не дае, напэўна. Так, пачакай.
І що, і ніщо. О! Та іди! О! Ой, ICQ просто відчувається як рост ICQ на нашем стриме расте просто, нестримно расте. Так и что мы зробили? А, их некалькі буде. Бля. Я так само бачу. Давай, Мета. Дякую, що завітав. Так ми зараз хутко будемо самі скончувати, уже 1:50. Так. Нам треба туди. Ну тут неким... Задачка яшчэ одна. Так. Значить, нам треба некуди ці сюди його, ці сюди. Значить, ось гэта павінна яго спыніць. Яна павінна тут стаяць. Каб яна стаяла тут, это типу... не, так это не працуе. Так, что-нибудь складанное. Ха-ха. Так, давай-ка яшчэ раз. Яшчэ раз. Ну, тут дакладна трэба выкарыстоўваць вось гэтыя такія тыпу калідорчыкі. Да, вот эти пакоечкі невялікія. Гэтыя пакойчыкі. Типу... Ну, так, гэтага можна туды загнаць. Але як мне вось тут стаць? Так, то бок нам вось гэтага пажадана, хутчэй за ўсё трэба некуды сюды паставіць. Почекай. Ага, халера тебе как. Узел... Ой-ой-ой-ой, ребята. Думай, борода, думай. Ты сможешь? Я смогу. Пытание только и про сколько годин. Нечто типу такого. Зараз. Я поход. Так. Я ни хрена, я его зараз там не спыню. Рухай свою ICQ. Ну все, 24 годин стрим нарэшце. Запасайся, доставайте там гарбаты кавы. Зараз будзе экшон. 24 гадзіны Руді перасоўвае не жапсаў, я не так хто гэта. Ігуаны нейкіх, это самае трытонаў
по карте. Значит, усяго зараз яго уніз, як зараз спусціць. Халера, каб цябе. Там было блізка, але там нібыта нешта крыху не тое. Зараз будзем карыстацца. Тут трэба вось заходзіць праз вось гэтыя калідоры. Будзем заходзіць праз калідоры, нешта можа атрымаецца. Не будзе калідораў, нічога не атрымаецца. Тыпу, так. Тыпу, рабі нечаканы ход, і тады, магчыма, нешта з гэтага цікавае можа атрымацца. Да, тыпу. Типу... Так, ну это мы уже, я вернулся. Тут мы были тут такая. Магчыма, не тут такая яго. Ці сюды, ці сюды. Куды тут просто трэба зразумець, куды прасцей яго уторкнуць. А можа быць, яго трэба... А можа не гэтага сюды? А, не. Калі не гэтага, то каго тады? Так, пакуль не атрымліваецца. Так, цяпер паспрабуем гэтага, да? О, бля. Это вось такую комбінацыю нам трэба правярнуць для таго. Гэта значыць, нам трэба правярнуць падобную ёкраны бывае. Да вось я зараз паўтару гэта. Хрен там. Да ты шо? Нормально. Правда, проблема в том, что там еще 4 таких. Ой-ой-ой, ребята. О. Як примусить деда покутывать, да? 3 годины потеть сидеть. Не, ну дякую богу, не зовсім дурны. Могло быть и горш. Так. Ой, бля. А чаго ж так складана-то? Чого так шмат? Що робиться? Ага. Ну, хутчэй за ўсё нешта типу... А вось гэтак трэба месцамі, не? Дай, иди вверх. Угу. А як мне вверх его зараз падняць? Ніяк. А, і гэтага я ніяк, я потым не верну. Ці верну, пачакай. Бля, не верну. Так каб цябе. А може їх там як-небудь ось так у одну кучу усіх, не?
Не, там 2 разы тады ўверх яно павінна. Лера, каб цябе. Ну, тут даклад трэба пачынаць уніз, правильно? Можна паспрабаваць... Чакайце, так. Так, тебе вверх, иди вверх. Не атрымліваецца, тому что все то же самое, просто з іншага боку. Потому что ось один потым застаецца і яго... А, так яшчэ і не той. А, не, так не атрымаецца, тому что это не той кірунак, это ўсё зроблена. Типу, гэты павінен сюды, гэты... Так. Ось, гэтага, значит... Вось гэта, значыць, ось гэтага трэба ўсё ж такі адразу запхаць наверх. Правильно? Хай он там сядзіць. Яго не чапаць. А вось гэтых трэба неяк растусаваць, каб яны... Але так не атрымліваецца, да? О, ёгарна бабай. Трымалася. У мяне зараз увесь запас гэтых не ведаю чаго, што можа, што на тыдзень я на это самае збіраў для того, каб вырашыць якія-небудзь хатнія пытанні, увесь запас гэтых клетак і выйдзе. Ну все, пайшло як па масле, ну, не гавары. Колькі іх там яшчэ? Яшчэ 2. Ой-ой-ой. Так, што гэта? Што ты робіш? Зараз мы праверым, што ён робіць. Не, не праверым, пачакай. А, это типу... Хош не хош, а у жоўценькі. Так, пачакай, вяртай узад, як было. Як я яго там паставіў... Ідзі туды, цябе кап. Глядзіце, ён як бы падказвае, што это ж уверх і ўправа, значыць, нам трэба... Задачка тут. Ну, напрыклад. Але я гэтага зараз туды не ўпхну. Каб цябе. Ой, що ж так складно-то знову, а? Можна больш не трэба жабсу. Жоўты мы апошні, бо пімпачка жоўтая. Не, вось, глядзіце, зверху сузор'е. Мы зараз вось тут, на 4-м узроўні, нам яшчэ 5-й будзе. Это гульня... Уі-а. Яна самая. Гульня радасці, калі Рудзі, дзед нарэшце разгадвае прасценькія задачкі. Так. Нам трэба яго неяк падняць вось сюды, правильно? Ён не хоча. Маянезавыя. Так, пачакайце, зараз мы што-небудзь з ім зробім. Гэта нам што-небудзь дае? Гэта нам нічога не дае. О, глядзі, дала.
Але ён нам, напэўна, ўсё роўно спатрэбіцца. Якая паскудзіна якая. А? Жабс майонезовый. Стрымер не дурны. Вось. А, так это апошні быў. Это быў апошні. Так, все правильно ты, Аргана, казала. Бо жоўты таму апошні. Гульня, уи! Сергей, бачыце, нешта ў галаве ёсць, да? Не ўсё яшчэ это згублена. О, вялікі жабс. А, націскаць трэба. Я бы ўжо захаваў, калі шчыра. А во! Я думаю, што пасля гэтага будзе нейкае аўтазахаванне. У чацвёрты. Это вядомы нашчадак у трэцяга. У яго клака, оно не выдумляй. А, все, это все. Так, ну что, давайте, я думаю, что на сегодня и скончим. Я уже нагулялись и находились, аж голова уже заболела у меня от гэтых жабсов и от гэтых их лазеров з вачэй. Так, что? У чацвёрт... Клака? У чацвёртага я так и думал. Ён вельмі на тое падобна, што ў яго павінна быць клака. Так, ну што, дзякуй вам усім вялікі, што завіталі на стрым. Было напружана зноў. Задачкі, вось гэтыя задачкі з перастаноўкай мне не вельмі падабаюцца. Вось тыпу шахматы, шашкі смешныя, прыкалдэсна. Ці як у нас мінулы раз была задачка пра кісларод, да? А, пра энергію, перадаць энергію, каб сцяг давесці. Ой, прыкалдэсна. А вось такія з лазерамі там у мяне крыху падкіпала ўжо галава. Бо іх зашмат. Ну так, іх нешта адразу шмат і такія даволі, ну, можа яны распрацоўцы думалі, што гэта якраз такі лёгкія задачкі будуць, а я вам скажу, што ні хрена. Бывала і лягчэй. Так, ну што? Я гляджу. Лепусе, Zero Hour, Лаліскек размовы, Шаграэль No Man's Sky, Ватафака Death Stranding. Можна да Ватафакі схадзіць. Чаму бы не? Так, ну што, паважаныя сябры, дзякуй вам вялікі за тое, што далучыліся да стрыма. Дзякуй вялікі ўсім, хто глядзеў, хто пісаў у чаце, хто галасаваў. І асабліва, канешне ж, як заўсёды, вялікі дзякуй спонсорам на Patreon. Дзякуючы вам гэта, ў прынцыпе, ўсё і магчыма. Што ў нас? Зараз я хуценька ўжо бачу, што мы пойдзем з вами да Ватафакі на Death Stranding. Калі будзе цікава, залятайце, паглядзіце разам з чалавекам. Вось, далучайце, я думаю, яму будзе прыемна. А я... Не забываем голосовать. Вы уже 20 по 20к уже накидали. Что вы робите? Что вы робите? По 20к на Lost and Play, 20к на Hi-Fi. Откуль у вас столько рудинок? Я столько не стримил, колькі вы рудинок уже змарнавали. Завтра будем The Alters, калі я не пройду. Там только третий акт пачаўся у мяне. Там бунт! Так что, карацей, шмат чаго цікавага, залятайце завтра, паспрабую, калі атрымаецца ў дзень, але не факт. Можа быць, завтра цэлы дзень буду касіць і будзем гуляць увечары. Але нешта завтра, я думаю, што пагуляем. Все, пачынаем рэйдус. Всім вялікі дзякуй і да хуткіх сустрэч.